з вами. Читання Святого Євангелія паводле Матфея. У той час Єсус сказав своїм апостолам: «Хто любить батьку ці маті більш, чим мене, не вартий мене. І хто любить сина ці дочку більш, чим мене, не вартий мене. І хто не бере крижа свого і не йде за мною, той не вартий мене. Хто знайшов життя своє, стратить його, а хто стратив життя своє дзеля мене, знойде його. Хто приймає вас, мене приймає, а хто приймає мене, приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка у ім'я пророка, узнагороду пророка отримає. І хто приймає справедливого у ім'я справедливого, узнагороду справедливого отримає. І хто напоїть одного з малих гетих тільки кубком холодної води у ім'я вучня, сапраўды кажу вам, не стратить узнагороди своєї». Гэта слова Пана. Злюбленые, сённяшняе Божье Слово вельмі выразна паказвае паслугу вучня і тое, што адбываецца, калі чалавек прымае гэтую паслугу. За гэтым ідзе Божае благословенне, Божая удзячнасць. Але перад тым, як дакранёмся гэтай праўды, хацелася б звярнуць сёння ўвагу на псальм, который мы сёння чулі. Это 88-й псальм, які запрашае хваліць міласэрнасць Бога. Міласэрнасць Пана буду усхваляць вечна. Ведаеце, у жыцці чалавека заўсёды ёсць прагненне пазнаць сутнасць Бога, быць як мага бліжэй Бога, пазнаць, якім Ён ёсць. І сённяшні псальм, які гучыць, ён фактычна адлюстроўвае прагненне кожнага чалавека. Пазнаць Бога, дасведчыць Яго прысутнасці у канкрэтных дзеяннях, у канкрэтных этапах майго жыцця, перыядах, справах, днях, для таго, каб дзякаваць, што Ён са мною і які Ён цудоўны, поўны міласэрнасці. Это прагненне кожнага веруючага чалавека, які шукае праўду. Ведаеце, і гэтае прагненне нічым не адрозніваецца тым жа прагненнем, што было больш, чым 2000 год таму. Гэты псальм існуе ўжо тысячагоддзем. І сёння словы гэтага псальма паказваюць, што тое прагненне, якое крыецца ў сэрцах сучаснага чалавека, яно было таксама больш, чым 2000 гадоў у сэрцах тых людзей, што жылі перад намі. Прагненне пазнаць Бога. Слухайце, это вельмі цудоўны момант, калі, напрыклад, прачытаць гэты псальм, заглыбіцца, і ў 12 вершы ёсць такія прыгожыя словы. Псальміст, як філосаф, разважае над жыццём. Боже, ты ўсё цудоўна стварыў. Стварыў зямлю, на якой я знаходжуся, стварыў планеты, все, што на зямлі, это ўсё створана тваёй рукой. Псальміст, як філосаф, разважае над таямніцай жыцця. Кожны з нас, разумны чалавек, разважае над таямніцай жыцця. Адкуль і куды я імкнуся. Ведаеце, кожны чалавек, веруючы і не веруючы, ввогуле кожны чалавек павінен адкрыць, што існуе пэўная праўда аб'ектыўная, незалежная ад яго. Напрыклад, не было нашага жыцця, але гэтая праўда існавала. Жыццё было, хоць мы не нарадзілись. Нашае жыццё закончыцца, а свет ідзе далей. Свет далей жыве. Ёсць пэўная праўда, якая ад мяне не залежыць. Мы часам гаворым, што ты не пуп жыцця, зямля вакол цябе не круціцца. І фактычна так ёсць. Зямля не круціцца вакол мяне. Это я з'яўляюся як бы госцем гэтай зямлі. І чалавек шукае адказ. Адкуль і куды. І гэты адказ шукаецца тысячагоддзямі, шукаюць людзі, якія жывуць у свеце. І псальміст адкрывае прыгожы адказ на гэтае адвечнае пытанне. Бог з'яўляецца тым, які дае сэнс усяму жыццю. І гэтага Бога псальміст адкрыў, спазнаў асабіста. Бо псальм, ён не нараджаецца проста так. Атрымалі загад, 150 псальмаў трэба напісаць, паехалі.
50 ці 70 псальмаў Давід пішаць, астальныя там дапамогуць. Не. Псальмы пісаліся з прагнення сэрца, з пазнання Бога альбо пазнання сваёй уласнай грэшнасці. І там ёсць псальмы пакутныя, ёсць псальмы праслаўлення, удзячнасці. І гэта менавіта псальм праслаўлення паказвае глыбіню сэрца псальміста, які, разважаючы над жыццём у філасафічны спосаб, даходзіць да той праўды, што Бог ёсць, Ён міласэрны, і гэта найважнейшы элемент Бога, Яго любоў і міласэрнасць, которую буду праслаўляць у вечнасці. Ведаеце, это вельмі цікавы момант, калі псальміст адкрывае гэтую праўду, даходзіць і перакананы, адыду да вечнасці, пэўныя праўды будуць існаваць далей, будуць чарговыя пакаленні людзей, а я буду бачыць, які добры Бог, і ў вечнасці яго буду славіць. Ведаеце, у нашым уяўленні вельмі часта бывае так, што цела слабое, да, колькі можна славіць Бога. Цела стоміцца, яно стамляецца ва ўсім. Але дух ніколі не стамляецца. Езус Христос, гаворачы да апостолаў у садзе аліўным, гаворыць, цела сапраўды слабое, але дух жадае, дух ахвочы, але цела слабое. У спатканні з Богам у вечнасці не будзе стомленага цела, але будем сузіраць дабрыню Бога і Яго славіць. Это будзе прагненне нашае сэрца. Хацелася б убачыць таксама той прыгожы момант, што паказвае першае чытанне Евангелія асаблівым чынам. Прарок Елісей, Божы слуга, абвяшчае Божае Слова. Менавіта сеяць праўду пра Бога. І, выконваючы сваю функцыю, свой абавязак, праходзіць недалёка дому багатай жанчыны, якая настойліва, як гаворыць Святое Пісанне, запрашае яго спажыць хлеба. Цікавы момант, да? Хто такі чалавек багаты? Багаты, калі той чалавек, который мае ўсяго ўдосталь. І это чалавек, который задае пытанне менавіта адносна адвечнага пытання, адвечнай праўды. Тое, пра што я гаварыў, гаворачы пра псальм. Калі псальміст задае пытанне, даходзіць да Бога. І багатая жанчына, якая шукае праўды, сустракае ў гэтым чалавеку, што ён святы. Сённяшняе чытанне гаворыць, гэта чалавек святы, Божы чалавек. І запрашаючы яго ў свой дом, кормячы яго сваім хлебам, яна як бы хоча дакрануцца да яго святасці, а праз гэтага чалавека дакрануцца самога Бога. Гэта прагненне жанчыны. Яна запрашае не для інтарэсу пэўнага матэрыяльна, скажам, да, але яна запрашае яго, каб пачуць, атрымаць штосьці вельмі глыбокае, которое будзе трываць у вечнасці, хоча дакрануцца Бога. І паглядзіце, што гэтае чытанне паказвае такую пэўную праўду пра кожнага з нас. У сэрцы кожнага чалавека глыбока крыецца праўда, як бы дакрануцца Бога, затрымаць Бога ў сваім жыцці, распазнаць. Ведаеце, як у сучасным свеце ёсць, хтосьці лечыць нейкім чынам, усе лецяць туды. Неважна, якой сілай, але лечыць, дапамагаюць. Да? Чалавек шукае нейкай цудоўнай дапамогі. Калі хтосьці убачыць, што Бог аздараўляе дзесьці, бяжыць туды. Чалавек хоча дакрануцца Бога. Чалавек хоча дасведчыць, што Бог ёсць блізка і Ён са мной. І менавіта это прагненне той жанчыны нічым не адрозніваецца ад прагнення нашых часоў. Чалавек жадае быць у блізкіх адносінах з Богом. Ведаеце, важны такі момант, што Святое Пісанне зазначае, што жанчына багатая. Чалавек багаты, у которого заспакоеныя ўсе патрэбы зямныя, толькі тады можуць ва ўсёй глыбіні разважаць аб прыродзе Бога. У каталіцкім навучанні Касцёла ёсць такая тэза, фраза, што плата чалавеку павінна быць дастойнай. А дастойная заплата за ягоную працу – это калі хапае на ўтрыманне сям'і, это калі хапае на бягучыя выдаткі і можа адлажыць пэўен працэнт у запас, забяспечыць, каб мець пэўнасць у заўтрашнім дні. Такі чалавек, можам сказаць, багаты, забяспечаны, і тады ён можа думаць не толькі пра справы матэрыяльныя, але маючы спакой у сэрцы, пэўны заўтрашняга дня, можуць спакойна паразважаць і пра Бога. Сесть сабе на лавачцы і паглядзець, Божа, так цудоўна ты стварыў зямлю, гэтую планету, ўсё это існуе, прыгожа, так космас увесь гэты прыгожай зрабіў. Тое, што гаворыцца ў псальме сённяшнім, да? Філосаф даходзіць да гэтай праўды.
Калі заспакоеныя асноўныя патрэбы, я магу спакойна паразважаць і пра Бога. Это як бы натуральна. І даходзіцца да гэтай праўды. І паглядзіце, сённяшняе першае чытанне паказвае, што жанчына, якая, шукаючы гэтую праўду, шукаючы Бога праз прарока Елісея, атрымлівае ўзнагароду. У габрэйскім народзе да сённяшняга дня лічыцца, што калі жанчына не можа нарадзіць, это Божы праклён. І ў Святым Пісанні сустракаемся неаднаразова з такой сітуацыяй, што жанчына з'яўляецца бясплоднай і прымаюць гэта як пакаранне ад Бога. Але ў сённяшняй сітуацыі гэта паказвае, што абсалютна это не з'яўляецца пакараннем. Бог схільны да чалавека, які яго шукае. І Елісей, як найпрыгажэйшую ўзнагароду, дае этой жанчыне абяцанне: праз год будзе у цябе сын. То есть знак таго, што Бог з табою. За тваю дабрыню, за тваё прагненне, пазнанне Бога, за тое, што прыняла мяне у імя Божае, што шукаеш Бога, штурмуеш неба, Бог цябе не пакідае. Ён з табою. Фактычна, это вось гэты адказ. Ведаеце, маленькая такая алегорыя да сённяшні дзень, калі у сённяшнім сучасным свеце сустракаемся з бясплоддзем, жанчына не можа нарадзіць, у нас ёсць эко, так рэкламіруемае. Але ніхто не гаворыць у этой рэкламе, што заўсёды у эко забіваюцца эмбрыёны. А па навучанні каталіцкім жыццё, душа чалавека пачынаецца ў моманце самага зачацця. І фактычна ў эко даюць чалавеку выбар: колькі хочаш нарадзіць дзяцей, а колькі хочаш забіць. І заўсёды ёсць пытанне: колькі хочаш нарадзіць і забіць. Только это гаворыцца іначай: не забойства, аперацыя і гэтак далей. Скрываецца праўду. І таму Касцёл будзе да апошніх сваіх дзён супраць эко, таму што ў гэтым ёсць этычна немаральныя рэчы, забойства эмбрыёна, а Касцёл называе гэта па імені. Забойства, бо чалавек ад самага зачатку з'яўляецца чалавекам. І што гэта паказвае факт? Бог можыць дар жыцця, толькі чалавек яго не атрымае, калі да гэтага Бога не прыйдзе. А каб прыйсці да Бога, трэба мець веру. Ведаеце, каб прыйсці да Бога і яму давяраць, на пачатак трэба ў яго паверыць. А колькі асобаў цынічна ставіцца да веры, да Бога, да адносінаў з ім, і не можуць з ім сустрэцца, і не можуць, як гэтая багатая жанчына, дакрануцца гэтага Бога, перажыць досвед Бога і атрымаць Божае благаслаўленне. Сённяшняе Евангелие яшчэ зазначае, што той, хто прымае прарока, апостола у імя Божае, Бог таксама таму благаслаўляе. Нават Евангелие запрашае да больш такога радыкалізму, вернасці. Але гэта, скажам, даволі глыбокая тэма. Думаю, што на сённяшняе разважанне дастаткова гэтых рэчаў. Падсумоўваючы, хацелася б яшчэ раз узгадаць, што мы шукаем гэту адвечную праўду, незалежную, аб'ектыўную праўду, якая існуе незалежна ад нас і якая заключаецца ў вялікай любові Бога. Праўда паклікання людскога жыцця, паклікання да жыцця вечна, адкрываем прагненне, пазнанне Бога, так як у Старым Запавеце, так як гэта паказвае псальміст, які распазнаў Бога, як было больш чым 2000 год таму. Нічога не мяняецца ў жыцці чалавека. І мы, сустракаючыся з Богам, так фактычна адчуваем паўнату свайго жыцця. Нехай сённяшняе запрашэнне, якое гучыць у Божым Слове, будзе для нас такім запрашэннем зрабіць хаця бы невялікі крок у напрамку Бога, шукаючы яго, задаючы яму пытанні, дзякуючы і умеючы заўважаць тое, што добрае. Мы натуральным чынам канцэнтруемся на праблемах, але сярод праблемаў ёсць таксама і вельмі добрыя рэчы. І калі адбываецца канцэнтрацыя на Божых рэчах, на добрых, то тады праблемы адыходзяць у цень. Няхай Божае благаслаўленне спрыяе кожнаму нашаму дню. Амэн.